Шановные сябры, шановное спадарства, 5 падзеяў ад Вячеслава Сіўчыка і я, Вячеслав Сіўчык. Па аб'ектыўных абставінах свой час немагчыма было запісаць гэтыя 5 падзеяў, таму вельмі лаканічна мы кажам пра тыдзень 16 по 22 снежня. 17 снежня, дзень памяці Леаніда Маракова. В 16 годзе пакінуў Беларусь душа Леонида Маракова. Беларусы, прыгадывайте этого светлого человека, які здзейснил сапраўдны подзвиг, вырваўшы десяткі тысячаў імёнаў беларусаў з небыцця тых людзей, якіх закатавала злачынная камуністычная ўлада. Паімённа іх Леонид Мараков вернул. Вельмі спадзяюся, што калісьці будет інстытут нацыянальнай памяці імя Леонида Маракова, бо гэта сапраўды вялікі беларус. Памятаем его, светлая память. 16 снежня Бундестаг проголосовал за распуск Рады Німеччыны. Это знаковая падзея. Это уже Европа после того, как Трамп выиграл президентские выборы в Злучаных Штатах Америки. И гэтая падзея показывает, что кризис в Европе в 2025 году начнется с Німеччыны. И это практически непазбежна. Страшный час, але беларускі народ, я вельмі спадзяюся, выжыве. Хаця прыйшоў час, калі знішчаюць і асобаў, і калі знішчаюць народы. Третья падзея. 16 снежня, 4 гады, як вялікай групе беларусаў в Еўрапарламенце ўручылі прэмію Андрея Сахарова за свабоду думкі. Якраз наперададні варвання расійскіх войскаў на территорию Украины, когда началась жахливая война 24 лютого 2022 года. Это опошний уже всплеск и рефлексия на выборчий фарс 2020 года, який отбывался в часы гибридной войны, когда была пандемия и когда спрабавалі знішчыць з Москвы беларускую нацыю. На вялікі жаль, Москва выиграла той раунд. Вот чаму і ворваліся расійскія войскі ва Украіну з тэрыторыі Беларусі. Вы не памятаеце уже, кому там далі, хаця паміж гэтай групы разам з тымі людзьмі, якія працавалі на Москву ў 2020 годзе, былі і такія вельмі паважаныя людзі, як лідер беларускай апазіцыі Мікалай Статкевич и нобелевский лауреат Олесь Беляцкі. Олеж, 4 гады тому назад адбылося страшнае, калі выкрэслены был са спісаў лідер беларускай апозіцыі Павел Северенец. Таму не выпадкова, што уже праз 2 месяца все забылі пра гэтую прэмію, а беларусаў пачалі рабіць изгоями, бо рэакцыі беларускага народа на абразу 4 гады тому назад не было. Памятаем пра гэта. Четвертая падзея. 19 снежня, уже 14 годов, брутальные зачистки, вулічныя акции, калі были протесты супраць выбарчага фарса 2010 года. Страшная падзея. Тады якраз Москва с Лукашенком адпрацоўвала тыя технологии, якія вовсю пачалі працаваць в Беларусі пасля 9 жніўня 2020 года. Мы мусім памятаць пра тыя падзеі, мы мусім памятаць, што відавочна было, што уже тады Лукашенко трымаецца толькі на рэпрэсіях, і он не патрэбны Лукашенко беларускаму народу. І мы павінны памятаць всех герояў, всех тых палітвязняў, якія не здаліся, хаця это была меншасць, злачыннаму лукашэнкаўскаму рэжыму, бо тады пачаліся уже масавыя рэпрэсіі, про якія мы не павінны забываць. Мы не мусім забываць дату 19 снежня 2010 года, бо і тады спрабавалі знішчыць Беларусь. Ну і апошняя падзея, на вялікі жаль, она вельмі сумная. 18 снежня памёр депутат незалежнасці Мікалай Крыжановскі, вельмі светлы чалавек. Гэта сапраўды беларускі працаўнік. Гэта паказчык таго, што беларуская нацыя вельмі моцная, бо светлы чалавек адышоў в небесную Беларусь. Светлая памяць. Памятаем пра нашых беларускіх герояў, памятаем пра нашых беларускіх
працаўнікоў. Шановныя сябры, калі ласка, падтрымайце YouTube канал Вячеслава Сівчыка, каментуйце, задавайце пытанні, пашырайце інфармацыю, што такі YouTube канал ёсць. Зараз вельмі цяжка, таму калі можна, акажыце фінансавую дапамогу, што можна зрабіць па першаму каментару пад гэтым відео. Будзьма разам. Жыве Беларусь!